Вітаю, сябры, гэта YouTube-канал Еўрарадыё, мяне завуць Маша Калеснікава, і мы пачынаем эфірны дзень разам з эканамістам Владзімірам Кавалкіным. Вітаю, Владзімір. Дзень добры. Ну што, падводзім эканамічныя вынікі года. Так. Давайте пачнем з інфляцыі і з валавага ўнутранага прадукта. Што там было, якія чаканні у нас дзяржава выказвала і наколькі яны супалі з рэальнасцю? Ну, план збольшага выканалі. Вось, але тут такая сітуацыя, ведаеце, будзе напрыканцы года чыноўнікам, будзе цікава занізіць вось з аднаго пункту гледжання, а з іншага пункту гледжання выбары і трэба завысіць, паказаць, каб што ВВП расце. Вось, я думаю, што будзе нейкі сярэдні сцэнар, то бок план выканалі, але не перавыканалі. Чаму так? Таму што, ну, будзе ж наступны год, і трэба ж таксама рост паказаць. Вельмі цяжка з высокай базы паказваць рост. Вось. Ну, а так, эканоміка цалкам перабудавалася на вось гэтыя ваенныя рэльсы. Бачна, што ёсць рост рэальных заробкаў ажно на 25%, калі параўноўваць з перадваенным перыядам. Вось. Ёсць заказы ў Расіі, таксама ёсць праблема дэмаграфічная, ёсць праблема з людзьмі, каб іх наняць на працу, вось дэфіцыт працоўных рук. То бок, з пункту гледжання савецкай Беларусі ўсё квітнее, ўсё расце, ўсё добра. І вось на гэтым добрым такім канцу года у нас адбудуцца выбары, перавыбары Лукашэнкі, і, напэўна, вось гэта будзе ставіцца ў нейкую заслугу Лукашэнкі, што, вось, бачыце, не толькі збярог краіну ад вайны, вось, ад скатвання ў баявыя дзеянні, але яшчэ і зарабіў на гэтым, як кажуць, каму вайна, каму маць родна. Давайте паговорым яшчэ пра крэдыты. Так? Дзяржава ў гэтым годзе актыўна крэдытавала насельніцтва. Вось куды гэта цяпер прывяло і наколькі зменіцца гэтая палітыка ў наступным годзе? Я думаю, што гэта палітыка застанецца таксама мяккай. Калі казаць пра эканамічную палітыку, пра палітыку ўрада, гэта мяккая бюджэтна-налогавая палітыка, то бок там шмат стымулаў праз укідванне грошаў у дзяржпрадпрыемствы, каб яны павышалі вытворчасць вось усяго, што яны могуць зрабіць. Гэта па-першае. Па-другое, гэта даволі мяккая грашовая палітыка. Вось. Ну і па-трэцяе, ёсць шмат адміністратыўных стымулаў, каб нарошчваць вытворчасць. То бок, нягледзячы на тое, што эканоміка перагрэтая, цягнік не спыняецца, цягнік едзе. Вось, рэжым Лукашэнкі, яго ўрад хоча там выціснуць все, што можна выціснуць вось з той кан'юнктуры, якая склалася тут і зараз. Ну, увогуле, калі паглядзець там на ўсю палітыку Лукашэнка, ён не стратэг, ён тактык. То бок, калі ёсць нейкая магчымасць тут і зараз утрымацца ва ўладзе, тут і зараз дзесьці штосьці зарабіць, ён там на максімалках, як кажуць, старанна зарабляе. Калі паглядзець на такія тэрміны дзесяцігоддзя, то, ну, цалкам Беларусь развіваецца павольней, чым усе суседзі, напрыклад, з еўразвязу. Але калі паглядзець у моманце, і такія моманты яны звычайна дзесьці гэта шанец і шчасце, дзесьці гэта рукамі зроблена, і вось яны так пад выбары падганяюцца, каб пад выбары ўсё было добра. Вось гэта асноўны такі лейтматыв. Толькі 20-й год ўсё сапсаваў, бо там ковід быў, і там пачалося. Ну, вось, глядзіце, Міжнародны валютны фонд кажа, так, што беларуская эканоміка ў 2024 годзе была на 3-м месцы па росце валовага ўнутранага прадукта, так, у Еўропе. А Еўразійскі банк развіцця ў сваю чаргу, а ён прагназуе, што увогуле будзе так усё не кепска, і заробкі будуць расці, і там з экспартам ўсё будзе ў парадку, і нават інвестыцыі будуць прыходзіць далей у Беларусі. Вось адкуль такія паказчыкі і прагнозы? Адкуль у ЕС я не ведаю, бо ўжо зараз бачна, што рост не толькі запаволіўся, ён выпуск, вось калі казаць пра выпуск усякіх прамысловых тавараў, вось ён не толькі запаволіўся, ён трохі прыпаў у 4-м квартале. То бок, вось калі глядзець на год, то у 4-м квартале мы маем выпуск як у другім.
То бок вось другі потом ён рос, а потом хопа у чацвёртым так троху спаў. Вось, ну гэта першае. Другое, ну зараз вялікая база, то бок к гэтай базе расці будзе цяжка, і эканоміка знаходзіцца ва ўмовах перагрэтасці, то бок ну немагчыма бясконца расці, ёсць вось гэтыя ліміты росту. Наступны год не будзе годам росту. Наступны год будзе годам паскарэння інфляцыі, павольнага росту курсу 10% на 10 цягам года. Беларускага рубля да даляру, 10 такое. Ну і інфляцыя будзе там таксама патроху разганяцца, не катастрафічна, але патроху будзе разганяцца адносна гэтага года. Вось, і з дэфіцытам працоўнай сілы я не ведаю, як рабіць гэты рост. А калі мы кажам не пра экстэнсіўны рост, то бок наняць больш людзей, а, напрыклад, купіць лепшае абсталяванне, тут таксама санкцыі працуюць. Тут будзе цяжка нешта зрабіць. То бок я не бачу, калі казаць пра прагноз на наступны год, нейкага суперпазітыву. Тут бы добра не скаціцца ў стагфляцыю. Вось. Калі не стагфляцыя, гэта альбо вельмі павольны рост, альбо вельмі павольны спад адначасова з інфляцыяй. Вось. Гэта часта адбываецца пасля таго, як эканоміку вось такімі нерынкавымі метадамі разганялі, стымулявалі к росту з аднаго боку, то бок яна перагрэлася, а з іншага боку ёсць шмат рэгуляцыяў, якія не даюць бізнесу хутка развівацца. Вось. Калі казаць там пра краіны заходняга свету, то такое адбывалася дзесьці ў 70-х годах, пасля адбылася рэйганоміка, то, што называецца, тэтчарызацыя і рэйганоміка. Але там было што? Там былі стымулы, бо там былі дзесяцігоддзі сацыялізму ва ўсім свеце, асабліва ў Еўропе. І было шмат рэгуляцыяў адносна таго, як ты можаш наймаць людзей, звальняць іх і так далей. Там прафсаюзы моцныя былі і так далей. То бок у бізнеса былі праблемы з тым, каб вось павялічыць выпуск з аднаго боку, а з іншага боку урады выдавалі шмат грошаў людзям, вось тыя самыя верталётныя грошы. І гэта была стагфляцыя. Адначасова стагнацыя і інфляцыя. А у нас тут у Беларусі трохі іншыя чыннікі. З аднаго боку тое самае перагрэтая эканоміка, бізнес больш, нават дзяржаўны бізнес, ён проста не можа больш выпускаць без дадатковых інвестыцый, без дадатковых працоўных рук. А з іншага боку вось гэтыя абмежаванні, гэта санкцыі. То бок, і калі б ты хацеў, не ведаю, там знайсці грошы, зрабіць інвестыцыі, пераабсталяваць нешта, там цяжка, бо ёсць вось гэтыя рэгуляцыі. І не скаціцца ў стагфляцыю ў наступным годзе і ў 26-м гэта дасягненне. Што для расійскай эканомікі, то таксама і для беларускай. Ну, вось, дарэчы, як санкцыі дзейнічалі ў 24-м годзе на беларускую эканоміку, так? Ці моцна ўплывала вось санкцыйная палітыка на яе, і ці не варта ўжо заходнім краінам спыніцца? Але я бачу, што ўжо бліжэй да выбараў яшчэ большыя санкцыі ўводзяцца. Ну, у сэнсе, яшчэ іх больш, хоць і на там супраць суддзяў, але тым не менш. Санкцыі працавалі, гэта бачна па экспарце і імпарце і па турбулентнасці экспарта і імпарта. То бок там, ну вось, для звычайнага чалавека гэта можна так паясніць, як вось, ведаеце, блакуюць там сайты медыяў, вось, не ведаю, там, недзяржаўных арганізацый і так далей. Вось заблакавалі, напрыклад, сайт Еўрарадыё, а вы зрабілі люстэрка. А потом заблакавалі люстэрка, вы зрабілі настотная люстэрка. Ну і у вас звычайна ёсць праблемы з тым, што, ну, пакуль людзі знойдуць новы там домен, новая люстэрка, пакуль прыйдуць, пакуль прачытаюць, альбо усталююць VPN, нешта адбудзецца. Вось у вас такія, напрыклад, рваныя наведванні, то бок вы расцеце, потом хлоп вас заблакавалі і вы спалі, а потом вы знайшлі некая люстэрка, раскруцілі, зноў падраслі. Вось тое самае адбывалася і з экспартам, імпартам у Беларусь. То бок знайшлі нейкі там схематоз, расце, заўважылі амерыканцы з еўрапейцамі, што схематоз папёр, наклалі санкцыі, упаў. Зноўку шукаем новыя крыніцы абыходу, новы схематоз, знайшлі, зноўку пайшло ў рост. Зноўку прыбілі. І вось такая цягамоціна. Туды-сюды, туды-сяды. А што будзе далей? Хутчэй за ўсё, яно так і будзе працягвацца.
калі працягнецца вайна. Вось калі пачнуцца мірныя перамовы, то могуць прыпыніць уводзіць новыя санкцыі, напрыклад. Ну, старыя не адменяць, а новыя не будуць уводзіць, ну і схематоз ён пачне так троху лепей працаваць. Вось быццам бы вось такую паралель правядзем з даменам, вось нейкая люстэрка перасталі блакаваць. І вы там патроху нагналі трафіка, людзі ўжо ведаюць, што на гэтай люстэрка можна хадзіць. Ну, тое самае будзе і тут. Калі пачнуцца мірныя перамовы, калі не пачнуцца, будуць вось гэта, цяні талкай будзе. А якая верагоднасць, што адменяць, напрыклад, санкцыі на Белавію? Ніхто не ведае. На Белавію мо і не адменяць. Я думаю, што тут хутчэй будзе мова ісці не пра адмену санкцыяў, а пра неўвядзенне новых, то бок і заплюшчванне вочай на схематоз. Ну, будзе такая нейкая, ведаеце, кулуарная дамова, што вось мы новыя не ўводзім, а вы вядзеце сябе вось так. Там, у Беларусі, напрыклад, вы выконваеце вось такія абавязкі. Мы, конечно, бачым, што вы санкцыі абходзіце, але новых санкцый не ўводзім. Вось так, такі, праз падмігванне. Пра тое, каб зняць гэтыя санкцыі, гэта павінна змяніцца ўвогуле палітыка ў рэгіёне, ў Расіі, у Беларусі цалкам. І гэта адбудзецца не адразу. Вот, прыгадайце, як гэта было з Савецкім Саюзам, калі там санкцыі адмянілі, дзесьці ў сярэдзіне 90-х, то бок там Савецкі Саюз яшчэ некалькі гадоў жыў пад санкцыямі пасля заканчэння камуністычнага рэжыма. Тое самае будзе тут. Але тады была романтыка, тады, узгадайце, тады было чаканне, што вось мір змяніўся, ўсё будзе па-нове. А зараз ужо такой романтыкі няма. То бок там санкцыі будуць здымаць вельмі павольна. Хутчэй новыя ўводзіць не будуць і будуць заплюшчваць вочы на схематоз, чым здымаць старыя. То бок гэтыя ўсе спадзевы рэжыму, яны, ну, на тое, што вось выпускаем палізняволеных, а вы нам паціху паслабляеце, адмяняеце, гэта ўсё доўгая песня. Ну, зразумела. Па-першае, санкцыі яны ж уводзяцца не толькі праз палізняволеных. Як бы гэта цынічна не гучала, але еўрапейскім і амерыканскім палітыкам ім перш за ўсё іх унутраная палітыка, яны глядзяць на Беларусь праз акуляры сваёй унутранай палітыкі. То бок, як адаб'ецца на іх кар'еры, як адаб'ецца на тое, што іх выберуць ці не выберуць, вось гэтыя санкцыі. І там з розным накірункам за і супраць, бізнес супраць, там, не ведаю, нейкі НДА за санкцыі, напрыклад. І гэта заўсёды такі, ведаеце, гандаль. Ось, палітык хоча пераабрацца, чыноўнік хоча кар'еры, і ён вымушаны знайсці нейкі такі сярэдні варыянт, каб задаволіць усіх і не выбесіць нікаго. Ось, і праз гэтыя акуляры яны глядзяць на санкцыі ў Беларусі. То бок, яны-то на чалавечым узроўні мо і спачуваюць нам, але на прафесійным узроўні яны робяць тое, што яны мусяць рабіць і робяць у тых рамках, у якіх яны працуюць. Ось. І большасць санкцый, калі казаць пра Беларусь, гэта ж не праз палізняволеных санкцый. Ось. Гэта санкцыі праз суагрэсію супраць Украіны. І санкцыі маюць мэтай не столькі выпусціць палізняволеных, сколькі зрабіць немагчымым Лукашэнку падтрымліваць Пуціна. То бок ваенную машыну Пуціна вось праз нейкую дзіру падтрымліваць. Тут шмат якія могуць быць схемы падтрымкі, наўпросты, там, купі-прадай, купі, перапрацуй, прадай, там, і гэтак далей. Вось. Гэта галоўнае. Мне падаецца, што вось гэтая тэма санкцыі versus палізняволены, яна, ну так, вельмі перабольшаная, у тым сэнсе, што нам хочацца ў гэта верыць, але гэта не так. Ну, то бок, нам хочацца верыць, што ёсць там у заходніх палітыкаў, у чыноўнікаў. Ёсць сэрца. Ну, сэрца, напэўна, як у асобных людзей ёсць, але як у прафесіяналаў, якія займаюцца палітыкай і робяць сваю кар'еру, яны робяць тое, што выгадна ім, а не працуюць там на вызваленне беларускіх палізняволеных. У іх свая павестка. Дарэчы, а Польшча? Там все будзе залежаць ад чаго. Ўсё ж у іх ёсць свае санкцыі, звязаныя з міграцыйным крызісам і з пачобутам.
Ну, гэта вельмі цікавая сітуацыя, будзем назіраць, як там кааліцыя абыватэльска будзе да гэтага ставіцца, бо калі быў ПіС пры ўладзе, кааліцыя абыватэльска і левіца, яны крытыкавалі ПіС за гэты мур і за санкцыі. Але зараз паглядзіце, што яны робяць. Яны не проста не знімаюць, не адмяняюць палітыку ПіС, яны ўзмацняюць, беларусам візы не выдаюць, нармальным беларусам. Там няма мовы про тое, што, не ведаю, нелегальных мігрантаў яны неяк адштурхоўваюць. Беларусы звычайныя, якія там маюць все падставы атрымаць візу, яны ўжо не могуць заехаць і не могуць атрымаць візу. Беларусы Грузіі, напрыклад, не могуць атрымаць нармальна візу і так далей. То бок прыходзілі з аднім, робяць іншае. І мне падаецца, што будзе нейкі такі папулізм з боку кааліцыі абыватэльскай, то бок на ўзроўні вось такого медыйнага, яны будуць рабіць перашкоды, яны будуць рабіць заявы про тое, што мы тут граніцу зачынім, што не дапусцім ніякіх мігрантаў, ну і будуць біць па тым, хто адказаць не можа. Ну, па звычайных беларусах, па звычайных украінцах будуць біць. Ну, па людзях такіх, ведаеце, беспраўных. А бізнес будзе працаваць гэта вось на прыкладзе Кранаспана бачна. Бізнесу яны перашкаджаць не будуць. То я думаю, што дзесьці будзе такая троху крывадушная палітыка, але яна будзе. Там, дзе грошыкі, там працуем, а там, дзе можна зарабіць нейкі піар, там зарабляем. Так, Уладзімір Кавалкін, госць нашага сённяшняга эфіру. Давайте вернемся да Беларусі, да унутры беларускай сітуацыі. Так, як змянілася рэальныя даходы насельніцтва за гэты год? Так, ці ёсць вось гэтая вялікая разбежка? Таму што некаторыя эканамісты лічаць, што тыя, хто працуе на абаронку вось у гэтай сферы, у тых моцна павысіліся заробкі, а тыя, хто працуе на грамадзянскую эканоміку, значна ніжэйшыя. І вось што будзе з гэтым разрывам? Ці ён ёсць? Ну, у мяне пакуль такіх даных на руках няма. Будзем шукаць, глядзець, але гэта цалкам магчыма. Ну, падаецца, што вось тыя, хто працуюць на абаронку, гэта будуць такія новыя айцішнікі. Вось, ну, ёсць заказы, працуем, пакуль ёсць заказы, вырабляем як мага больш. Ну, і, напэўна, структура эканомікі будзе змяняцца ў бок таго, каб павялічваць вось гэту ваенную вытворчасць настолькі, насколькі гэта магчыма. Бок Беларусі выгадная вайна беларускай эканоміцы. Эканоміца выгадная, Лукашэнку таксама выгадная, але тактычна выгадная. Ведаеце, вось мы пачыналі з таго, што стратэгічна і тактычна. Тактычна выгадна, стратэгічна не. Бо стратэгічна змяняецца профіль эканомікі. Яна пераўтвараецца ў познесавецкую. Памятаеце, як разбураўся Савецкі Саюз і як падала эканоміка? Чаму яна так падала? Таму што, як кажуць у анекдоце, на захадзе быў ВПК, промыслова-ваенны комплекс, а СССР быў ВПК. То бок Беларусь патроху пераўтвараецца вось такі у СССР у позні перыяд СССР. Калі вайна скончыцца, адразу стане бачна, што больш гэта прадукцыя нікому не патрэбная. Тыя, хто багацеў, тыя збяднеюць. Ну, ведаеце, тут ёсць розныя людзі. Хто-то на гэтым заробіць і пойдзе працаваць у іншы бок. А вось на іншае прадпрыемства. А тыя, хто з лапшой на ушах, ну, будуць сядзець чакаць, калі яно там сацыяльная дзяржава нешта там зробіць. Усё як заўжды. Але ўсё ж беларусы багацелі ў гэтым годзе? Ці казалі пра рост гэтых заробкаў? Ну, калі глядзець на афіцыйныя паказчыкі, багацелі, ось я кажу, калі казаць пра параўноўваць рэальныя заробкі зараз з даваенным перыядам, яны выраслі на 25%. Гэта вельмі шмат. За 2 гады 25% гэта вельмі шмат. Тут яшчэ трэба казаць пра інфляцыю, яна ж у нас з вамі рэгулюецца. Таксама мартам, бо ну і розныя людзі адчуваюць яе па-рознаму. То бок тыя людзі, якія, напрыклад, больш купляюць беларускіх тавараў, яны адчуваюць інфляцыю ў меншай ступені, чым тыя, якія, напрыклад, нейкі імпарт купляюць. Ось. І гэты кошык, праз які Белстат пралічвае інфляцыю, ён такі, ведаеце, рукатворны. Вось. І таму адзін чалавек можа адчуваць вялікую інфляцыю, іншы чалавек можа адчуваць невялікую інфляцыю, але цалкам інфляцыя, калі глядзець вось на гэтую адміністрацыйна адрэгуляваныя цэны,
яна нізкая, і праз гэта, дарэчы, у нас даволі высокі рост рэальных заробкаў і высокі рост ВУП. На бумазе тут трэба падкрэсліць, бо як яно там адбываецца насамрэч у канкрэтнага прадпрыемства, у канкрэтнага чалавека, гэта трэба пытаць вось у канкрэтнага чалавека. На бумазе прыгожа. Пытанне ад нашага гледача. АЭС прастойвае ўжо невядома колькі, а біткоін рэкордна расце. Хто будзе адказваць за страчаныя магчымасці? Ну, мне падаецца, што Лукашенко ўжо не цікавіць біткоіны, хаця маглі б, чаму не? Маглі б там... Ну, слова ферма яму блізкае, я думаю. Прыехаць з інспекцыяй, паглядзець на немытыя серверы, напрыклад. Разнесці там нейкага чыноўнікі, які там слаба майніць. Чаму не? Ось. Дарэчы, вось гэтыя ўсе крыптавалюты, яны неяк не дагледжаны Беларускім урадам, так. Мне падаецца, ім і хочацца і колецца, бо з аднаго боку там АЭС ёсць такі палітычны рэжым, якому на ўсё напляваць, то бок там і так пад санкцыямі можам рабіць што заўгодна з гэтымі крыптавалютамі, хоць скам запускаць, хоць там не ведаю, як гэта робяць северныя карэйцы, грошы вараваць, все адно. Як бы краіна такая ўжо, што рэпутацыі няма, вось, з аднаго боку. А з іншага боку, мне падаецца, у іх там ёсць такія страхі, што а калі гэтыя змагары з-за граніцы пачнуць туды грошы накачваць унутр Беларусі, рабіць нейкія там атрады, якія нас на слупах развешваць пачнуць. Я думаю, што ў іх такія страхі ёсць. Яны часам сняць такія сны, калі іх там, не ведаю, пасадзілі, павесілі, закатавалі. Ось. І з аднаго боку хочацца, а з іншага колецца. А што наконт АЭС, якая стаіць і стаіць? Гэта ведаюць толькі інжынеры на АЭС. Чаго яна там стаіць, што там адбылося. Нам жа ж нічога не кажуць. Нам не кажуць, так, але абяцалі ж столькі плюшак, дзякуючы гэтай АЭС. Ну так, насамрэч, яны адбываюцца трохі, гэтыя плюшкі, панабудавалі гэтых станцый ладавання для аўтамабіляў, вось. Увогуле для Беларусі АЭС, калі гэту АЭС эксплуатаваць нармальна, гэта добрая ідэя. Чаму? Таму што Беларусь не мае ні газу, ні нафты. Вось. І быць незалежнай тактычна, напрыклад, ад Расіі ці яшчэ ад каго, гэта плюс. Але гэта плюс для, ведаеце, рынкавай дзяржавы, для рынкавай эканомікі і для дэмакратычнай дзяржавы з сістэмай супрацьваг, вось, і з кантролем грамадства над дзяржавай. То бок атамная электрастанцыя, яна патрабуе таго, каб пільнаваць, што там адбываецца. Але калі ў цябе дзяржава дыктатарская, самая галоўная пагроза гэта тое, што там адбудзецца, не ведаю, некая аварыя, катастрофа, і ты не будзеш ведаць, а радыяцыю ты ж не бачыш. То бок ходзіш і ходзіш сабе, а потым высвятляецца праз месяц, што ўвесь гэты час ты там аблучаўся неяк. Тут такая праблема. Так, давайте яшчэ пагаворым пра тое, што адбывалася такое перманентнае. Гэта праблемы на рынку працы. Так я паглядзела, што Мінгарвыканкам выкаціў там спіс прафесій, якія будуць запатрабаваныя ў наступным годзе. І гэта з рабочых прафесій там вельмі шмат кіроўцы, напрыклад, так, а з такіх больш інтэлектуальных бібліятэкараў няма, там інжынеры, дактары, выхавацелі. Вось, а з нізкай запатрабаванасцю там смешна было, харэографаў хапае краіне, там рэжысёраў хапае, як апынулася, так? Наколькі далей будзе гэтая праблема развівацца ў 25-м годзе? Слухайце, гэта звычайная праблема, калі унутры краіны немагчыма плаціць нармальныя заробкі людзям, а ў людзей ёсць альтэрнатывы. То бок, хочаце, каб у вас былі кіроўцы, лекары, не ведаю, хто там яшчэ, плаціце людзям грошы. Так выраслі ж заробкі на 25%. Значыць, мала выраслі, значыць, у Польшы яшчэ вышэй выраслі. Все ж адносна. Лекару больш складана прыехаць у Польшчу, а кіроўцу што? Взяў заплечнік ды паехаў, сеў на фуру і рабі сабе.
Навошта яму сядзець, не ведаю, у мінскім аўтапарку нумар 5, не ведаю, за колькі там, за $700 працаваць, калі ён можа працаваць за $3000 у Германії, працуючы на польскую ці на літоўскую арганізацыю лагістычную. Ну, все зразумела, все звычайна. І там круціш баранку, і тут круціш баранку. Але тут круціш баранку за заробак у 4 разы ніжэй. Навошта? Паехаў круціць баранку там, дзе плоцяць больш. Лекарам больш цяжка пераехаць, але ну, там трэба інвестыцыі часу, інвестыцыі ў сваю адукацыю. Лепей за ўсё, канешне, пасля школы паехаць і закончыць медыцынскі вуз. Там, у Польшы, у Літве, дзе заўгодна. І ты адразу на рынку працы ў развязу знаходзішся. Але нават калі ты закончыў беларускі медыцынскі вуз, ты таксама можаш пацвердзіць свой дыплом, здаць гэтыя ўсе экзамены і працаваць ну, у абсалютна іншых умовах. У Польшчы лекар гэта як бы чалавек, які зарабляе нармальныя грошы. Гэта, ну, гэта скажем так, не супербагатыя людзі, гэта вышэйшы сярэдні клас, як кажуць. То бок гэта заўсёды вышэй за сярэдняе. Па-першае, вось што казаць, уласнага заробку. Але і умовы працы там зусім іншыя. То бок там, не ведаю, ты не зберагаеш гэтыя пальчаткі, не ведаю, тыдзень, не апрацоўваючы іх там спіртусам, каб бо новых няма. Тут, не ведаю, сняў, выкінуў, апрануў новы, пайшоў далей. Тут медыцына зусім інакш працуе. Таму людзі з'язджаюць. Ну, плаціце ў Беларусі, развівайце эканоміку. Яны ж так не могуць, яны ж могуць. Што яны могуць? Яны могуць пабудаваць гулаг, вось, і дзяржпрадпрыемствы. Адных пасадзіць у гулаг, і каб яны працавалі, ведаеце, зараз там аналаг гулага, гэта хімія вось гэтая. І калгасы, дзе ты там за 3 копейкі гарбацішся. Вось. А іншым паказваць, калі вы за 3 копейкі на дзяржпрадпрыемстве працаваць не будзеце, пойдзеце ось у нашу гэты гулаг створаны. Ну, вось, што могуць саўкі зрабіць? Яны могуць толькі так, яны могуць толькі прымусам людзей загнаць кудысьці. Людзі разбегаюцца, людзі не хочуць працаваць. Так, а ці змяніліся спажывецкія настроі і паводзіны беларусаў у 24 годзе? Змяніліся. Вельмі падрос унутраны попыт. Вось, і гэта быў асноўны драйвер росту эканомікі. Гэта па-першае. Па-другое, што змянілася, гэта ну, пачалі хапаць кватэры. Гэта вось такі лейтматыў гэтага году. То бок цэны на нерухомасць узраслі. То бок бачна, што у людзей стала больш грошаў, яны думаюць, куды гэты грошы дзець. Ну, ва ўмовах Беларусі яны іх там альбо у даляры, еўра і пад падушку, альбо у нерухомасць. У каго колькі грошаў ёсць, то і так і робіць. Тут каменцік маленькі пра беларускія тавары. Просты прыклад, весь алей стаў гарэць апошнім часам. Вось такі год якасці. Ну, цалкам зразумелая сітуацыя. Калі вы кантралюеце цены на алей, то вытворца алею будзе зніжаць кошты, ён будзе закупаць складнікі больш танныя, ён будзе гарэць. Ну, гэта савок. Ну, узгадайце, калі вы малады чалавек, спытайце там сваіх бацькоў. Вось прыходзіш, не ведаю, у магазин садавіны гародніны, што ты там можаш купіць? Гнілую капусту, там, гнілую бульбу. Вось Савецкі Саюз і вось гэта саўковая эканоміка, гэта шлях туды. Это шлях у гнілую капусту, гнілую бульбу і дэфіцыт. І калі вы кантралюеце цэны, вы цалкам ідзеце гэтым шляхам. Всё. Што тут яшчэ сказаць? Будзе гарэць масла, будуць гарэць мазы, будзе ўсё гарэць, будзе ўсё гніць і гарэць. Гэта цалкам зразумела, бо калі ты складнікі неякасныя ў гэтыя прадукты укладаеш, ну, яны гараць, яны знішчаюцца, яны гніюць. Калі ты не плоціш заробкі, не ведаю, там, прадаўцам у гандлі, яны працуюць вось так, як працуюць. Прыйсці там прасядзець гэтыя 8 гадзін, а купілі, не купілі, навошта? Усё адно на заробак не паўплывае. Владимир, учора такое відэа хадзіла па інтэрнэце. Побач, значыцца, у нейкай краме беларускай ляжаць эквадорскія бананы за 5 рублёў і беларускія гуркі за 7. І вось там абмяркоўвалі, чаму раптам бананы з Эквадора, каб прывезці, каштуюць значна танней, чым вось нашы родненькія беларускія агурочкі з нашых парнікоў.
Ну, гэта залежыць ад сезона, бо парнік трэба ацяпляць, а ацяпленне гэта газ, а газ каштуе грошаў. Вось ён расце пад сонцам, у Эквадоры сонца 365 дзён у год. А лагістыка? Ну, а што лагістыка? Кінуў гэта ўсё на карабель і прывёз. Караблём вялікім прывезці гэта не складана, то бок там кошт умоўнага кілаграму бананаў даставіць з Эквадору да Беларусі, ён не такі вялікі. У параўнанні з газам, які трэба плаціць, калі ты беларускі агурок вырошчваеш. Зімой, напрыклад. Давайте пра галоўны эканамічны факап года у Беларусі пагаворым. Ёсць такі? І пра галоўны поспех, напрыклад. Ну, галоўны поспех гэта тое, што ўсё ж такі ім атрымоўваецца вось тактычна знаходзіць нейкія выгады для сябе, знаходзіць схематоз, абыходзіць санкцыі і тактычна карыстацца гэтай сітуацыяй, як кажуць, каму вайна, каму маць радна. Вось факапа тактычнага, такого вось моцнага тактычнага ён не бачна. Факап ён стратэгічны. Стратэгічны факап у тым, што перабудоўваецца эканоміка вось у такі ў познесавецкі варыянт. Але мне падаецца, што Лукашенко гэта ўжо не цікавіць. Мо ён і фізічна не дажыве да таго, калі зноў пачнецца вось гэты крызіс. Бо ён ужо выглядае не надта. Ну, а тым не менш, выбары ў нас ідуць. Вайсковы бюджэт павялічаны на наступны год на 32%. Гэта звязана таксама з выбарамі? Ці ўсё ж тут гэта хутчэй з нагнятаннем вось гэтым? Ведаеце, што мы не ведаем, на што яны там гэтыя выдаткі павялічваюць. Вось. Мы яны нейкую там новую тэхніку закупіць вырашылі. Вытворчасць арэшніка. Ну, Сувытворчасць. Не будзе вытворчасці арэшніка, і самалётаў не будзе там нейкай вялікай вытворчасці. Вось, у беларускай абаронцы. Мо нешта закупяць. Вось. І ведаеце, у Беларусі армія такая невялікая, што там туды-сюды гэтыя 35% падымай, зніжай. Ось, гэта не надта цалкам на бюджэт уплывае. Я кажу пра кансалідаваны бюджэт і плюс ФСЗН. Бо калі глядзець выключна на рэспубліканскі бюджэт, то ўплывае. Але рэспубліканскі бюджэт гэта атрымліваецца толькі па выдатках траціна ад кансалідаванага, то бок гэта 10% ад усяго, ну то бок гэта адносна невялікая сума. Разагнаць там абаронны бюджэт, разагнаць бюджэт на КДБ міліцыю, яны могуць сабе дазволіць туды-сюды на 20-30% разганяць. Асноўныя выдаткі ідуць усё ж такі на медыцыну, ахову здароўя, адукацыю. Вось гэта палова бюджэта плюс пенсіі забіраюць шмат. Вось калі б там на 30% выраслі, ось гэта была бы навіна. Вось, а што яны з гэтымі грашыма будуць рабіць? А ніхто не ведае. Напэўна, у 25-м годзе там нейкія запланаваны вучэнні. Мо яны вось на гэтыя вучэнні нейкія выдаткі запланавалі. Я не ваенны эксперт, но мне падаецца, што ў 25-м годзе там нейкі захад, нешта. Чарговы захад. Так, мо, напэўна, туды грошы пойдуць. Там прывезці нейкія танкі, пагрузіць, разгрузіць, там, не ведаю, старыя танкі адрамантаваць, то бок. Мо гэта звязана. Окей. А што будзе з доларам? Долар, ну, у такім сярэднім сцэнарыі ён будзе расці 10 на 10% цягам году. Будзе на канец года. Ну, сярэдні гадавы будзе 3,55-3,60, вось так. Таксама, калі не будзе нейкіх там палітычных фактараў, то бок калі вось будуць працаваць выключна эканамічныя, ну, 10 так. Вось. 3,55-3,6. Сярэдняя па 25-му годзе. Напрыканцы, напэўна, трохі больш будзе. У пачатку года менш вось курс, але такое сярэдняе 10. Туды цэліцца трэба. Што ў гэтым годзе далі Беларусі кантакты з усходнімі сяброўскімі краінамі? Усе маю на ўвазе гэтыя ўсе паездкі у Аман, так, Арабскія Эміраты. Гэта нейкія выключна такія візіты звязаныя з асабістымі нейкімі мэтамі Лукашэнкі, так? Ці гэта ўсё ж развіццё эканомікі? Выключна асабіста Лукашенко шукае легітымацыі. То бок, ну, ён сустракаецца з тымі людзьмі, якія з ім гатовыя сустракацца. Вось, апроч гэтых людзей з ім ніхто не гатовы сустракацца. Таму ездзіць Афрыка, Бліжні ўсход.
дзесьці там скатаецца на глобальны юг, нехта яго там прыме. Вось. Але ён, ну, такая персона нерукапажатная, як кажуць. Вось. І яму трэба легітымацыя. І вось увесь лейтматыў палітычны, знешнепалітычны, гэта я хачу легітыматызацыі праз вось нейкае міжнароднае прызнанне. Ён хоча ускачыць неяк у мірныя перамовы па Ўкраіне, і ён ездзіць туды, дзе прымаюць. Зразумела, што ніякай эканомікі там не будзе, апроч, ну, можа быць нейкага схематозу. Можа быць, сынаўя, там, не ведаю, адкрыюць нейкую кампанію-пракладку, якая будзе пра сябе нешта туды-сюды ганяць. Але гэта не эканоміка краіны, гэта эканоміка сям'і Лукашэнкі. Ну, і там кішынёвых алігархаў. Вось анансаваная чарговая паездка ў Кітай. Ці спадзяецца Лукашенко, што калі закончыцца вайна, ён зможа праз Кітаек неяк адарвацца ўсё ж ад такой глобальнай залежнасці ад Расіі? Гэта цікавае пытанне. Тут трэба глядзець на Беларусь вачыма Кітая. Што Кітаю патрэбна ад Беларусі? Ад Беларусі Кітаю патрэбны транзіт і тое, што называецца адвёртачная зборка. Праз тое, што Лукашенко пасварыўся з усімі заходнімі партнёрамі, ён знаходзіцца пад санкцыямі, і ён Кітаю зараз не цікавы. Кітай – гэта такая буйная краіна. Вось у чым адрозненне Кітая ад Лукашэнкі? Кітай – гэта стратэг, а Лукашенко – гэта тактык. Лукашенку патрэбна тут і зараз, а заўтра хоць там патоп і трава не расці. А Кітай, ён ось уклаўся, ён можа 10 год, 20 год чакаць. То бок Кітай пачакае, пакуль Лукашенко зможа зняць санкцыі і можна будзе наладзіць транзіт у Еўропу. Вось у Кітая цікавасць такая. Лагістычны склад плюс нейкая перапрацоўка лёгкая такая, не тэхналагічная, там, не ведаю, праехаў камплект, машынакамплект, сабралі там з гэтага машынакамплекта аўтамабіль. Праехаў камплект, не ведаю, тэлевізара, там, на отверткамі сабралі тэлевізор, як гэта робіцца на гарызонце, і так далей. То бок тэхналагічных тут цікавасцей никаких, выключна гэты шоўкавы путь. Все. Ну і звычайна у Лукашэнкі нешта атрымаецца з Кітаем толькі ў тым выпадку, калі ён зможа наладзіць транзіт, а транзіт ён зможа наладзіць, калі ён вырашыць пытанне з санкцыямі. Вось. А так будуць заявы пра ўсе пагодную там сяброўства, там мы вас бачым. Ну, будзе кітайскі варыянт діп-канцёрна, як кажуць. Ну, у кітайскім варыянце гэта будзе не діп-канцёрны, гэта будзе больш... Мы з вамі стратэгічныя партнеры на век. Так. А калі гэты век адбудзецца, калі мы там стратэгічна нешта зробім? Ну, пабачым. А пабачым тады, калі вы пачнеце вырашаць тыя пытанні, якія Кітаю патрэбны. Всё. Владимир, апошняе пытанне, у нас 2 хвілінкі застаецца. Што рабіць простым беларусам, каб вось перажыць гэтую эканамічную нестабільнасць? Набываць тэхніку, электроніку, хаты, класці грошы пад падушку? Парада на наступны год. Займацца здароўем. Вось, калі у вас ёсць нейкія праблемы са здароўем, медыцына ў Беларусі не кепская і даволі танная. Там, не ведаю. Зрабіце нешта са сваім здароўем. Калі вы там яшчэ адносна такі малады чалавек альбо сярэдняга ўзросту, і вы бачыце, што вы працуеце на ўнутраны рынок, інвестуйце ў сваю адукацыю, знайдзіце прафесію, якая патрэбна ва ўсім свеце, каб зарабляць грошы, не ведаю, на міравых рынках, а не выключна ў Беларусі, ў Расіі. І гэта датычыцца не выключна IT. Зарабляць можна і музыкай, і дызайнам, вось, і мастацтвам, і чым заўгодна. Як бы ў свеце шмат патрэб, знайдзіце сваю нішу, тое, што вам падабаецца рабіць. Калі патрэбна, інвестуйце ў адукацыю, каб зарабляць больш грошаў. І будьце незалежнымі ад унутранага попыту, ад унутранага рынку. Ну, а калі у вас застаюцца нейкія грошы, я б у нерухомасць не інвеставаў. Ну, тут залежыць, ведаеце, ад таго, колькі грошаў засталося. Калі хапае на, не ведаю, кватэру дзесьці за мяжой, ну, пускай не самую дарагую, не ў сталіцы, то нават не ў сталіцы, лепей туды ўкласці, там будзе больш стабільна. Вось, і здаваць, напрыклад, не ведаю, там Беласток ці яшчэ нешта.
нешта пад бокам. Вось гэта увогуле залежыць там ад таго, колькі у вас грошай. Вы чалавек багаты, вы можете ў Барселоне купіць, я не ведаю. Калі не багаты, можете ў Беластоку нешта набыць. Калі грошай зусім няма, і нават на кватэру ў Беластоку не хапае, і здароўя вы там пачынілі сваю адукацыю, атрымалі, просто саліце грошы ў стабільных валютах, у еўра, у далярах, звычайна, пад падушку, тое, што заўсёды рабілі. Вось, больш парадаў няма. І выжывайце, трывайцеся, выжывайце. Дзякую, Владзімир. Я нагадаю, сябры, госцем сённяшняга жывога эфіру Еўрарадыё быў эканаміст Владзімир Кавалкін. А я, Маша Калеснікава, развітваюся з вамі. Шчаслівых калядаў. Да пабачэння.